Прывітанне, паважаныя гледачы. А даўно мы не займаліся пытаннямі жывёлагадоўлі. Ну, ці птушкагадоўлі, цяжка сказаць менавіта чым, таму што зараз козы, куры, качкі, трусы, а таксама каты ды сабакі – гэта маё штодзённае жыццё. Але ж вы, гледзячы на прыгожую картынку, далёка не ўсё ведаеце. А як насамрэч ідуць справы? Таму глядзіце. Ну, а калі не жадаеце, хуценька заплюшчыце вочы і слухайце. Спадзяюся, што будзе цікава. Не, вожыкаў я пакуль не вырошчваю. Але вось ведаеце, ні кроплі б не здзівіўся, калі б у кожнай гаспадарцы з'явіліся гэтыя звяркі. Як яно бывае? Калі ёсць патрэба, ўсё робіцца імгненна. Трэба морапрадукты. Да калі ласка, што мы мора не знойдзем у суседняй вёсцы. Але пакуль вожыкам вельмі падабаецца вось так па-суседску завітаць, пачаставацца чым-небудзь з каціных місак, ды пакінуць фота на памяць. У людзей адносіны бываюць іншымі. А вось гэтаму вывадку ўжо цесна у клетцы з матачнікам. Тут яны нарадзіліся і пражылі прыкладна 30 дзён. І гэта ўжо цалкам самастойныя трусяняты. Разам з трускаю сваёй маці нейкі час яны будуць жыць і расці ў больш прасторнай клетцы. Знаёмімся. Гэта тыя ж самыя трусяняты. Але з моманту змены месца жыхарства мінула амаль 2 месяцы. Вось, каб зразумець, наколькі жывёлы сталі больш, давайте паспрабуем зважыць аднаго трусяня. Шчыра кажучы, нават самому цікава. Ну вось давайте вось гэта. Вось. Бульба творыць цуды не толькі на паліцах гіпермаркетаў. Цёпла занесліся качкі. Але чамусьці ў самых нечаканых месцах.
Ну вось, глядзіце. Таму пакуль збіраю яйкі, у больш-менш падыходзячае гняздо уласнай вытворчасці. Добра, што хоць адна качачка ўсё ж такі ўселась у гняздо. Вось такім чынам там усё зрабіла. Цікава назіраць за яе паводзінамі. Зранку хуценька есці, памыцца, выкупацца, зрабіць сябе прыгажуняй нават без люстэрка. І бягом да гнязда. А што зробіш? Прырода. А куры ў мяне гэта самыя сапраўдныя драпежнікі. Кажуць, што жывёлы ўвогуле падобныя на свайго гаспадара. Хто ведае? І нічога ж не зробіш. Ну, якія ёсць. І таксама чакаюць нашчадкаў. А чаму мы здзіўляемся? Гэта новыя жыхары ў маёй гаспадарцы. Вось паглядзіце, якія кавалеры. Мои коски Зефирка и Милашка. Але долго спыняться я тут не буду, потому что
коски таксама будучыя маці. Хваляваць не трэба. Вось, калі з'явяцца малыя козляняткі, я абавязкова распавяду пра іх падрабязней. А гэта мілашка спіць. Вось паслухайце. Ну, і некалькі слоў напрыканцы відэа. Вось, памятаеце народную мудрасць пра аўтаматараў. Ну, то бок пра нас з вами. Чалавек цешыцца, калі набывае аўто і калі яго потым прадае. А вось, ці магчыма казаць такое пра жывёл, з якіх складаецца гаспадарка? Калі вы набываеце сабе, ну, для душы, чыста для душы, пеўніка і 2 курак, вы самі не заўважаеце, як пераўтвараецеся у ветэрынара, будаўніка, метэаролага. І галоўнае, вось гэта праца без выходных і святаў пачынае прыносіць задавальненне. Гучыць неяк нереальна. А яшчэ болей нереальна пазбавіцца потым ад гэтай жыўнасці. Ну, пазбавіцца. І што далей? Бясконца глядзець тэлевізор у вёсцы. Ой. Першых курак мне падарылі суседзі. Дык вось іх лавіла і запіхвала ў мяшок 92-гадовая бабуля. Вось як-то так. А на гэтым я буду развітвацца. Калі нешта спадабалася, заставайцеся на канале. Калі ёсць якія-небудзь заўвагі, пішыце, абавязкова пішыце ў каментарыях. Усё залежыць, усё заўсёды залежыць толькі ад нас. Да пабачэння!